Кансалідацыя беларускіх дэмакратычных сілаў, падтрыманне беларускіх добраахвотнікаў і ўдзел рэжыму Лукашэнкі ў расійскай агрэсіі ва ўкраіне. Гэтыя пытанні Зянон Пазняк паехаў абмеркаваць у Кіеў. Лідар руху «Вольная Беларусь» сустракаецца з Ігорам Кізімам, амбасадарам у асаблівых даручэннях датычных Беларусі. Вітаю спадарства, гэта «Аб'ектыў», з вами Юлія Лабанова, і сёння ў выданні. Панажоўшчына ў Магілёве. Ці мог мужчына атаковать двух силовиков Губазику? Возможно, произошел какой-либо конфликт, и, естественно, надо было состряпать как можно быстрее какую-то, можно сказать, правдеподобную версию. Так званых дармаедаў у Беларусі могуць абавязаць аплачваць медычныя паслугі. Чаму ў зоне рызыкі дальнабойнікі? На прыкладзе дальнабойшчыкаў показывается всем, кто официально не працуе в Беларуси, что и до вас дойдут, и вам треба платить податки в белорусскую казну. Генеральная ассамблея ААН приняла пакт дзеля будучыні. Я закликаю до дзеянняў, скіраваных на спыненне войнаў, што падзяляюць мір, аддаючы прыярытэт дыялогу і перамовам, а таксама да рэфармавання складу і метадаў працы Рады бяспекі. Расія і Беларусь спрабавалі сарваць рэформу. Панажоўшчына ў Магілёве. Мясцовы жыхар напаў з ножом на двух працаўнікоў Губазіку. Гэта гучыць афіцыйная версія здарэння. Што праўда, у гісторыі шмат пытанняў. Ці мог мужчына атакаваць на буйным дарожным скрыжаванні двух сілавікоў? Чаму тыя былі ў цывільнымі і не мелі прадметаў асабістай абароны? Чаму нападніка адразу назвалі экстрэмістам? Адказы шукала Аліна Скрабунова. Падчас прафілактычнай размовы жыхар Магілёва з ножом напаў на двух працаўнікоў Губазіку. Гэта афіцыйная версія Міністэрства ўнутраных справаў пра здарэнне на скрыжаванні вуліцы Астроўскага і праспекта Пушкіна ў Магілёве. Оперативники 11-го управления по Могилевской области ГУБОПИК МВД опознали местного жителя, причастного к экстремистской деятельности. Они подошли к мужчине для беседы, представились и предъявили служебное удостоверение. Однако могилевчанин отреагировал агрессивно, внезапно достал нож и начал наносить удары милиционерам. Паколькі інцыдэнт часткова трапіў на відэа, якое публікаваў тэлеграм-канал Магілёў Лайф, мы можам убачыць, што ахвяры нападу два працаўнікі Губазіку былі ў цывільным адзенні. Гэта дазваляецца законам, кажа прадстаўнік ініцыятывы Белпол Мацвей Купрэйчык, і зазначае, што ненармальным ёсць тое, што так званая прафілактычная гутарка адбывалася літаральна ля светлафору. Все такие моменты, они происходят либо в кабинете, либо же вызывают какой-нибудь опорный пункт, либо домой приходят с такой беседой. И никогда в жизни она не будет проводиться на перекрестке, особенно на таком массовом, людном и так далее. Потому что в любом случае при такой профилактической беседе заполняются определенные документы и так далее. Працаўнікам Губазіку аказалі неабходную дапамогу. Адзін з іх застаецца ў аддзяленні рэанімацыі, дзе яго ўжо наведаў міністр унутраных справаў Іван Кубракоў. Так как ситуация развивалась в людном месте перед пешеходным переходом, применять стабильное оружие не представилось возможным. Чтобы максимально обезопасить граждан, сотрудники закрыли собой окружающих. Нападнік, пры якім знайшлі два ножы і пісталет, затрыманы. Паводле версіі праваабаронцаў, гэта 62-гадовы Александр Кандрычын. А для чего вы при себе носили данное оружие? На себя носил. Паводле прадстаўнікоў ініцыятывы Белпол, такія ножы ёсць у адкрытым доступе ў крамах, а пісталет можа быць самаробным. Сілавікі пра наяўнасць зброю мужчыны хутчэй за ўсё не ведалі, кажа Владзімир Жыгар. Інакш яны б не сталі яго затрымліваць у такім людным месцы. Когда они идут задерживать с силовой поддержкой, со светошумовыми гранатами, рано утром врываясь квартиры, то есть там, спящих людей, то есть это все просто. Людей, которые не готовы им оказывать никакого сопротивления. Но это показывает, что в принципе уровень так называемых силовиков в Беларуси остался на ровно том же самом низком уровне. Паводле версіі міліцыянтаў, у дома у мужчыны знойдзеныя патроны, халодная зброя, кнігі на тэмы псіхалогіі і экстрэмізму. Им так проще сейчас все загонять под марку экстремизма. Это и объяснение, скажем так, для Лукашенко, потому что в любом случае доклад будет от так называемого министра ему. И в целом, возможно, это можно использовать в дальнейшем для
закручивания гаек. Следчы камітэт Магілёўскай вобласці распачаў крымінальную справу паводле факту замаху на забойства аператыўных працаўнікоў МУС. Аліна Скрабунова, Белсат. Гэта не проста крызіс, гэта нацыянальная катастрофа. І гэта тая сітуацыя, у якую ААН мусіць умяшацца. Такую заяву зрабіла Святлана Ціханаўская падчас дэбатаў, прысвечаных палітвязням на палях Генеральнай асамблеі Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў у ЗША. У сваёй прамове беларуская лідарка прапанавала некалькі практычных крокаў для вызвалення зняволеных. Сярод іншага, Ціханаўская заклікала генеральнага сакратара і вярхоўнага камісара ААН падняць пытанне палітвязняў перад самім Лукашэнкам, запатрабаваць доступ да палітвязняў офісу арганізацыі ў Беларусі ды разгледзець дыпламатычныя каналы для абмену зняволенымі, падобныя да абмену ў справе Красікава ці абмену военнапалоннымі з Украіною. Расійскі палітык Ілля Яшын, які нядаўна выйшаў з калоніі ў межах маштабнага абмену, агучыў сваю версію хвалі памілаванняў палітвязняў у Беларусі. З ягоных словаў, Лукашенко абменьвае людзей на дэталі для самалётаў Белавіі. Дыктатар сапраўды гатовы аддаваць закладнікаў дзеля рамонту самалётаў, але не грамадскіх, а сваіх асабістых, мяркуе кандыдат гістарычных навук Яўген Красулін. На думку аналітыка, на Лукашэнку моцна паўплывала сёлетняя смерць у авіякатастрофе прэзідэнта Ірану. Гібель Раісі вельмі моцна паўплывала на Лукашэнку, у якога таксама самалёт это пад санкцыямі дэ-факта. І яму неабходна іх рамантаваць. І вось тут ніякія не сігналы захаду, ніякая не мягкая лібералізацыя, там ці цёплая, як яе называць. Гэта страх за сваю шкуру. Всё. Таму ён пачаў адгружаць гэтых палітзняволеных у абмен на дэталі. Гэта вельмі ўпісваецца ў яго на псіхалагічны партрэт. Просто цудоўна. Ну і зноўку падлянку кінуць там аналітыкам, якія зараз ламаюць галовы, а што гэта было. Зневага ўладамі Беларусі суверэнітэту і тэрытарыяльнай цэласнасці Украіны. Гэтак ва ўкраінскім міністэрстве замежных справаў адрэагавалі на сустрэчу Лукашэнкі з кіраўніком гэтак званай ДНР Дзенісам Пушыліным. Іхная сустрэча адбылася 19 верасня ў Менску. Гэтая сустрэча яшчэ адно пацвярджэнне, што пазіцыя цяперашніх уладаў Беларусі адносна суверэнітэту і тэрытарыяльнай цэласнасці Украіны прадыктаваная выключна ўказаннямі Крамля і не мае нічога агульнага ні з міжнародным правам, ні з міжнароднымі абавязаннямі Рэспублікі Беларусь. Украіна адхіляе крывадушную рыторыку Александра Лукашэнкі адносна прынцыпаў супрацы з часова акупаванымі тэрыторыямі Украіны і лічыць яе чарговым сведчаннем падтрымання захопніцкай вайны супраць нашай дзяржавы. Ва ўкраінскім вонкава-палітычным ведамстве зазначылі, што на фоне сустрэчаў з прадстаўнікамі акупацыйных уладаў заява Лукашэнкі пра быццам бы цёплае пачуцце да брацкага ўкраінскага народу гучаць як здзек. Лукашенко на сустрэчы з Пушыліным заявіў пра гатовасць гандляваць з квазірэспублікай і пры гэтым працягваць стасункі з афіцыйным Кіевам. Гэта ўжо другі прыезд Пушыліна ў Менск з моманту пачатку поўнамаштабнага расійскага ўварвання. Мінулы раз кіраўнік акупацыйнай адміністрацыі, гэтак званай ДНР, быў Лукашэнкі ўвесну мінулага году. Працуюць у еўразвязе, а лячыцца ездзяць у Беларусь. Гэтак абуралася супраць дальнабойнікаў старшыня Савету Рэспублікі Наталья Качанова. Цяпер Палата прадстаўнікоў можа абавязаць гэтак званых дармаедаў плаціць за лячэнне ў айчынных паліклініках і больніцах. У дадатак да аплаты камунальных паслугаў паводле поўных тарыфаў. Чаму раптам Качанова звярнула ўвагу на кіроўцаў міжнародных рэйсаў і чаго чакаць беспрацоўным? Антон Бяздольны. Дэпутаты ў Беларусі разглядаюць магчымасць увесці платную медыцыну для дальнабойнікаў, якія працуюць у еўразвязе. Ідэя з'явілася ў жніўні пасля прыёму грамадзянаў, што ладзіла старшыня Савету Рэспублікі Наталья Качанова. На ім жыхарка Бабруйску паскардзілася на былога мужа, кіроўцу далёкіх рэйсаў, які плаціць мала аліментаў. Мой бывший супруг работает за пределами Республики Беларусь, в Беларуси числится как безработный. И алименты, соответственно, платят как безработный. Справиться своими силами и силами судебного исполнителя у меня не получилось, поэтому я обратилась за помощью к Наталье Ивановне.
Са словаў жанчыны, дальнабойнікі ў краіне лічацца беспрацоўнымі і таму мусяць плаціць на ўтрыманне дзіцяці толькі палову пражытковага мінімуму. Цяпер гэта 216 рублёў на адно дзіця. Але Качанову абурыла не праблемы жанчыны, а той факт, што дальнабойнікі працуюць у еўразвязе, а ў Беларусі карыстаюцца бясплатнай медыцынай. Чалавек лічыцца беспрацоўным, сядзіць на сацыяльным забеспячэнні. Ягоная сям'я карыстаецца ўсімі дабротамі ў Беларусі, а ён тым часам працуе за межамі краіны. Так быць не можа. Цяпер у планах дэпутатаў і чыноўнікаў пакінуць для такіх грамадзянаў бясплатную толькі пільную дапамогу, а вось планавыя медычныя паслугі ў дзяржаўных установах стануць платнымі. Са словаў дэпутата Віктара Плескача, якія прыводзяць выданне Deutsche Welle, фармальна прычына ў тым, што дальнабойнікі не плацяць падаткаў у фонд сацыяльнай абароны насельніцтва. То есть они вносят этими финансовыми вливаниями, да, вклад, можно сказать, там, в экономику, да, страны. Здесь вопрос именно, на мой взгляд, все-таки кроется в том, что не хватает именно ресурсов. То есть деньги-то они привозят, но это не решает проблему с трудовыми ресурсами. У рэспубліканскай базе вакансіяў на гэты момант больш за 10 тысяч прапановаў працы для кіроўцаў усіх катэгорый. Пры гэтым, паводле падлікаў медыяў, у Польшчы і Літве кіроўцамі-міжнароднікамі працуюць каля 130 тысяч беларусаў. На думку эканамісткі Настасі Лузгіной, ідэя платнай медыцыны для дальнабойнікаў можа быць спробай залагодзіць праблему дэфіцыту кадраў. Вряд ли, конечно, это решение, оно приведет к массовому притоку на рынок Беларуси дальнобойщиков из Евросоюза, да, дальнобойщиков Беларуси, это один момент. Второй момент — это то, что некоторые, нет, конечно, не все, но некоторые могут принять решение переехать на постоянное место жительства, да, вместе с семьей за границу. З лютага 2022 года у так званую базу дармаедаў пачалі ўключаць усіх, хто выехаў за межы Беларусі больш чым на 30 дзён, нават для працы. З гэтага года выключэнне зрабілі толькі для тых, хто паводле афіцыйнай дамовы працуе на тэрыторыі Еўразійскага эканамічнага саюзу. Паводле падліку парталу «Банкі-24» пад катэгорыю дармаедаў на пачатку года траплялі больш за 330 тысяч асобаў. Пакуль ім пагражае толькі аплата камунальных паслуг, гарачай вады, газу і ацяплення паводле поўных тарыфаў. Я думаю, што тут больше сапраўды некім чыне такі паказальны працэс для того, каб проста іншыя все накірункі працоўных пра гэта задумаліся, хто яшчэ афіцыйна не ўладкаваны. На прыкладзе дальнабойшчыкаў паказваецца всім, хто афіцыйна не працуе ў Беларусі, што і да вас дойдуць, і вам трэба плаціць падаткі в беларускую казну. Калі закон пра платную медыцыну сапраўды прымуць, закране ён не толькі дальнабойнікаў, але і ўсіх беспрацоўных. Больш за тое, сёлета ў лютым Міністэрства ўнутраных справаў прапаноўвала вярнуць савецкую практыку пакаранняў для дармаедаў. Пра разгляд гэтай ініцыятывы ў парламенце пакуль нічога не вядома. Антон Бяздольны, Белсат. Ужываную вопратку, так званы секонд-хенд, працягнуць пастаўляць у Беларусь насуперак санкцыям Еўразвязу. Заяву зрабіла старшыня канцэрну «Беллёгпрам» Тацяна Лугіна падчас прэсавай канферэнцыі ў Мінску. Чыноўніца чарговы раз заявіла, што заходнія абмежаванні пайшлі на карысць айчыннай лёгкай прамысловасці. Какая-то доля, конечно, рынка в каком-то моменте освободится, хотя, я думаю, в долгую все равно пробьется и это вид товара, и этот код ТНВ, как я говорю, под которым завозится эта одежда через другие рынки. Конечно же, она зайдет на рынок. Вопрос логистики и цены, это уже поживем увидим. Аб'ём ранейшых паставак у Беларусь прадукцыі секонд-хенд Лугіна ацаніла ў суму каля 70 мільёнаў долараў штогод. У жніўні Еўрапейскі звяз прыняў чарговы пакет санкцыйных абмежаванняў, быў забаронены ўвоз у Беларусь ужыванай вопраткі. Да абмежавання прадукцыя секонд-хенд складала каля траціны ўсёй вопраткі, што прадавалася ў краіне, ёй гандлявалі каля 2800 гандлёвых пунктаў. Супрацьдзеяць дыверсійным групам і ахоўваць аб'екты. На Віцебшчыне 27 верасня пачнуцца трохдзённыя вучэнні тэрытарыяльнай абароны. У іх прымуць удзел працаўнікі выканкамаў і ваенкаматаў рэгіёну, а таксама сілавікі, паведамілі ў Міністэрстве абароны. А пра падзеі па-за межамі Беларусі апавядзём у нашым аглядзе.
Вогненны гром 2024. Міжнародныя вучэнні пад такою назваю пачаліся ў Літве. Акрамя мясцовых артылерыйскіх падраздзяленняў сухапутных войскаў, у іх задзеяныя сілы перадавога базавання НАТО, дыслакаваныя на тэрыторыі краіны, а таксама вайскоўцы з ЗША. Вучэнні пройдуць цягам 5 дзён на 3 палігонах. Удзельнікі маюць выканаць задачы вядзення агню з закрытых пазіцыяў ды палепшыць узаемадзеянне паміж аб'яднанымі падраздзяленнямі агнявога падтрымання саюзнікаў. Цягам найбліжэйшых 4 дзён у Літве праходзяць і найбуйнейшыя мабілізацыйныя вучэнні. Сярод асноўных мэтаў адпрацаваць шэраг сітуацыяў, у тым ліку гібрыдныя пагрозы і масаваныя кібератакі. Генеральная асамблея ААН прыняла пакт дзеля будучыні. Дакумент стаў ключавым на саміце будучыні, што прайшоў у штаб-кватэры арганізацыі ў Нью-Йорку. Гэты пакт прадугледжвае 56 неабходных дзеянняў, каб пераадолець асноўныя выклікі міжнароднай супольнасці ў найбліжэйшыя дзесяцігоддзі. У тым ліку ў ім прапісаны заклік да рэфармавання інстытутаў ААН. Мы зрабілі першы крок, і цяпер наша агульная адказнасць ісці гэтым шляхам. Гэта запатрабуе не толькі згоды, але і дзеянняў. Я заклікаю да дзеянняў, скіраваных на спыненне войнаў, што падзяляюць мір, аддаючы прыярытэт дыялогу і перамовам, а таксама да рэфармавання складу і метадаў працы Рады бяспекі. Перашкодзіць прыняццю пакту дзеля будучыні намагалася Расія. Намеснік міністра замежных справаў краіны Сергей Вяршынін заявіў, што ў тэкст дакументу неабходна ўнесці дадатковыя змены, а менавіта папраўку, што ААН і яе структуры не могуць умешвацца ва ўнутраныя справы краінаў. Падтрымалі гэта Беларусь, Нікарагуа, КНДР, Іран, Судан і Сірыя. Аднак большасць краінаў, 143, прагаласавалі за тое, каб не разглядаць запыт Расіі. Іранскім гвардзейцам корпусу вартаўнікоў ісламскай рэвалюцыі забаранілі выкарыстоўваць якія-небудзь электронныя сродкі сувязі. Пра гэта паведаміў Reuters са спасылкаю на крыніцы ў іранскіх службах бяспекі. Падставою для такога загаду сталі выбухі тысячы пейджераў і рацыяў у прадстаўнікоў Хізбулы ў Ліване мінулым тыднем. Паводле кіраўніцтва шыіцкай групоўкі і афіцыйнага Бейруту за атакамі стаіць Ізраіль. У сваю чаргу ізраільскі бок не адмовіў і не пацвердзіў сваёй датычнасці. Інтэрв'ю замест дэбатаў. Кандыдаты на прэзідэнцтва ЗША Камала Гэрыс ад дэмакратычнай партыі і рэспубліканец Дональд Трамп могуць выступіць на канале CBS News. Інтэрв'ю запланаванае на 7 кастрычніка як грандыёзны фінал перадвыбарчай кампаніі. Хаця Камала Гэрыс не хавае свайго жадання ўсё ж такі сысціся з Трампам у другіх дэбатах. Ёсць пра што паразмаўляць, і выбарцы Амерыкі заслугоўваюць таго, каб пачуць размовы, якія, на маю думку, мы мусім весці паводле сутнасці палітычных пытанняў. Які ваш план, які мой план. І мы мусім правесці яшчэ адну гутарку да дня выбараў. Дональд Трамп, у сваю чаргу, чарговы раз адмовіўся ад паўторных дэбатаў са сваёй апаненткай. Маўляў, ужо надта позна, бо амерыканцы пачалі галасаваць на выбарах. Таксама Трамп выключыў магчымасць яшчэ раз змагацца за прэзідэнцкі фатэль у 2028 годзе, калі гэтым разам прайграе суперніцы. У Паўднёва-Афрыканскай рэспубліцы пераадольваюць наступствы магутных снегападаў, што накрылі краіну мінулымі выходнымі. Найбольш ад стыхіі пацярпела траса паміж Йоганнесбургам і Дурбанам. Праз снежныя гурбы рух на ёй спыняўся, а людзі мусілі начаваць у сваіх аўтамабілях. Мясцовыя журналісты распавялі пра сама меней 2 загінулых ад гіпатэрміі. У некаторых раёнах Паўднёвай Афрыкі выпала да 2 метраў снегу. Сіноптыкі заявілі, што такія з'явы надвор'я надзвычай рэдкія для краіны. Аднак яны не выключаюць, што снегапады яшчэ вернуцца ў Паўднёва-Афрыканскую рэспубліку найбліжэйшымі днямі. Ірына Юр'ева, Белсат. Расійская ракета «Сармат», якую пуцінская прапаганда пужала краіны захаду, выбухнула падчас выпрабаванняў. Гэта вынікае са спадарожнікавых здымкаў. У сувязі з чым пробны пуск мог скончыцца няўдачай, матэрыял маіх калегаў. Эх, Россия, матушка, в бой готов Сарматушка. Расійскі стратэгічны ракетны комплекс РС-28 «Сармат» прадмет асаблівага гонару зэт-патрыётаў. Аказаўся не гатовы не толькі да бою, але і да выпрабаванняў. Апублікаваныя осінт-аналітыкам Джорджам Бэрасам спадарожнікавыя здымкі пашкоджанняў на аэрадроме Плесецк у Архангельскай вобласці, зробленыя 21 верасня, пацвярджаюць. Ракета выбухнула ў шахце. Ад яе засталася варонка дыяметрам 62 метры. Іншы осінт-аналітык з
нікам Мі Эн Майерсі мяркуе, што выбух адбыўся яшчэ да запуску, у момант запраўкі вадкім палівам. Магчыма, таму амерыканскія войскі нават не падымалі выведнага самалёта «Кобра-Бол» у момант чаканых выпрабаванняў. Аналітык зазначае, «Сармат» у натаўскай класіфікацыі «Сатана-2» меў раней самаменей 4 няўдалыя спробы старту, толькі одну удалую у красавіку 22 года. На боевое дежурство ракету поставили летась у верасні. Журналист Сергей Ауслендер адзначае, што ў савецкі час, каб прыняць на ўзбраенне міжкантынентальную балістычную ракету, патрабавалася не менш за 30 пускавых выпрабаванняў. З іх мінімум 10 паспяховых пускаў запар. Вайсковы аналітык Роман Светан лічыць, што «Сармат» наўрад ці рэальна стаіць на боевым дежурстве. Я думаю, это просто пока ход был в информационном потоке, ход о том, чтобы показать, что они получили, наконец, ракету межконтинентальную баллистическую. А ее реально нет, ее не существует. То есть боевого дежурства как такового не существует. Ну, в полном объеме, по крайней мере. Ракета «Сармат» прызначаная замясціць асноўную міжкантынентальную балістычную ракету Р-36М «Воевода» у натаўскай класіфікацыі «Сатана-1». «Воеводы» пачалі паступаць на баявое дзяжурства ў 70-х гадах мінулага стагоддзя і ўжо вычарпалі свой рэсурс. Такіх ракетаў у Расіі засталося блізу 30, кажуць адмыслоўцы. Роман Светан лічыць, што без украінскага заводу «Южмаш» Расія не можа найбліжэйшымі гадамі ні паўтарыць гэтай ракеты, не створить новой межконтинентальной баллистичной. Через определенное время, лет через 10, через, может быть, не один десяток таких вот неудавшихся пусков, они в конце концов придут к решению инженерных проблем и выполнят эту задачу. Ну, то есть это возможно, ничего невозможного в этом смысле нет. Главное время. Но, естественно, днепровцы Южмаш это, конечно, сделали намного быстрее, потому что эта система, они ею занимаются чуть ли не 50 лет. Наконт прычынаў выбуху «Сармату» падчас выпрабаванняў аўтар ананімнага Z-каналу «Кремлёвская табакерка» пагаварыў са сваімі крыніцамі. Ягоныя суразмоўцы асабліва падкрэслілі, што ракета не мела ў сабе ядравага баявога зараду. Мабыць, указанне распаўсюдзіць гэту інфармацыю было дадзенае Міністэрствам абароны, піша аўтар каналу. З гэтым тэставым пускам вельмі спяшаліся. Кажуць, генералы хацелі зрабіць адзін пуск у канцы верасня, а наступны ўжо ў пачатку кастрычніка, да дня нараджэння Уладзіміра Уладзіміровича. Некаторыя унікальныя чыпы праз санкцыі нам рэальна вельмі складана дастаць. Шмат падрабязнасцяў не будзе, але ходзяць чуткі, што частку платаў замянілі айчыннымі. І вось вынік. Ракета «Сармат» даўжынёй 25 метраў і вагой 200 тонаў, як сцвярджаюць распрацоўнікі, здольная ўразіць цэль на адлегласці 18 тысяч кіламетраў. Расійскія вайскоўцы заяўлялі, што «Сармат» здольны паражаць цэлі ў ЗША праз паўднёвы полюс. Але, як выглядае, на гэты момант у Расіі няма міжкантынентальнай балістычнай ракеты на замену тым, што адпрацавалі свой рэсурс. Ігор Сенякевіч, Александр Баразенко, Белсат. Пісьменнік і перакладнік, удзельнік нацыянальна-дэмакратычнага руху 1980-х, сын пісьменніка Віталя Вольскага, бацька музыкі Лявона Вольскага. Сёння 100-гадовы юбілей Артура Вольскага, але пра яго не згадваюць лукашэнкаўскія ўлады. Узгадаем творцу ў наступным сюжэце. З вами побач буду ўсюды, трэба цуды, зробім цуды. Трэба казка, раз, два, три, вось і казка вам, сябры. Хто я, дед Барадет, абышоў белы свет. Праспяваць гэтыя радкі ўмее бадай кожны беларус, але не кожны памятае, што тэкст вядомай калыханкі і вобраз деда Барадзеда прыдумаў Артур Вольскі. Выбітны пісьменнік, паэт, драматург і грамадскі дзеяч нарадзіўся 100 гадоў таму. У яго вершы выдатныя тым, што там не падрыв мой робіць, а там все дакладна. Ажурна, дакладна, змястоўна, вось, і таму ён адзін з лепшых дзіцячых паэтаў. Спраўдзіўся шмат у чым, і для дарослых файныя былі вершы, і пра вайну, і пра каханне, ды і шмат пра што. Таму Артур Вольскі адзін з лепшых нашых творцаў другой паловы 20-го стагоддзя.
У драматургічным даробку Артура Вольскага сярод іншага паэтычнае пераасэнсаванне для сцэны чортавага скарбу Уладзіміра Караткевіча і музычны спектакль «Сцяпан – вялікі пан», які называюць першым беларускім савецкім мюзіклам. Спектакль дагэтуль значыцца ў рэпертуары тэатра юнага гледача, якім доўгі час кіраваў Артур Вольскі. День добрый, я рад, что вернулся в родные края. Паводле твораў пісьменніка знялі таксама шэраг мультфільмаў. Ён быў адным з заснавальнікаў дзіцячага часопіса «Вясёлка» і стваральнікам падручніка беларускай мовы «Беларусачка». Публікавацца ж Артур Вольскі пачаў яшчэ да вайны. Я трэцім быў, ці можа пятым. Чацвёрты лік мінуў мяне. Начамі, з месяцам шчарбатым, вяду размовы аб вайне. Скончыў я вайну таксама не ў маі, а ў верасні 45-го года под далёкім кітайскім горадам Харбіном. Быў боцманам, мінёрам. У савецкія часы кнігі Артура Вольскага выдавалі вялізнымі тыражамі, але сын пісьменніка не лічыць, што ён быў шчаслівым у тыя часы. Як можа быць шчаслівы чалавек, які камуніст, піша нешта пра Леніна пастаянна? Ну, пэўны адсотак у беларускіх літаратараў заўсёды быў пра Леніна, пра партыю, там, пра чырвоную зорку, калі для дзяцей. А ўвечары слухае «Голас Амерыкі», нямецкую хвалю, BBC. Ну, это в любым выпадку падваянне асобы і не да канца шчасце ўжо такое адчуваецца. У кастрычніку 1988-га Артур Вольскі быў адным са стваральнікаў Беларускага народнага фронту адраджэння. Ён уваходзіў у склад некалькіх соймаў БНФ, узначальваў беларускае дэмакратычнае аб'яднанне ветэранаў вайны. Ён абсалютна прайшоў гэты шлях ад савецкага пісьменніка да нацыянальнага. Ніхто яго ў карак не гнуў, ніхто не прымушаў, і кан'юнктуры ў яго ніякай не было. Ён адзін з нешматлікіх людзей, які знайшоў сабе сілы пакаяцца у тым, што ён рабіў весь савецкі перыяд. І ён сказаў, што я каюся ў тым, што я быў на службе ў д'ябла, але я спадзяюся, што я адпрацую. У кастрычніку 1999-га Артура Вольскага ўвечары жорстка збілі на вуліцы. Праз некалькі гадоў ён памёр ад анкалогіі, імаверна справакаванай збіццём, якое многія лічаць спланаванай акцыяй. Тады быў цэлы шэраг нападу на людзей, якія былі такія значныя. А ён сапраўдны ветэран. Ён ідзе з гэтымі сваімі калодкамі, з ордэнамі, медалямі, наперадзе калённы там апазіцыйнай, БНФаўскай. Гэта ветэраны ВНФ ідуць. Ну, ясна, это муляла вочы. Найлепшы спосаб узгадаць творцу – перачытаць ягоныя словы. Напрыклад, гэтыя. «Радзіма, мілая, зямля маёй адзінай Беларусі, тваёй крупінкаю, пасля я зноў да сонца дабяруся». Навошта Лукашенко напрошваецца ў Саудаўскую Аравію? Пра гэта мой калега Віталь Бабін спытаў эксперта ў нееўрапейскіх цывілізацыях Еўгена Красуліна. Глядзіце ў праграме «Белсат Зум» адразу пасля аб'ектыву. У мяне на гэтым усё. Дзякуй гаспадарству за прагляд, добрага вечара і да сустрэчы.